Усе разам рэспубліканская спартыўна масавае мерапрыемства 14-е па ліку стартавала ў Гродні. Адмысловае спаборніцтва, накіраванае на развіццё рухальнай актыўнасці ў дзяцей з асаблівасцямі псіхафізічнага развіцця, сабрала ў горадзе над Нёманам звыш 80 хлопчыкаў і дзяўчынак з розных абласцей краіны. В этом мероприятии дети преодолевают себя, показывают то, на что они способны. Элементарные двигательные навыки, двигательную активность какую-то. Это мероприятие, которое объединяет и детей, и родителей, и педагогических работников, и волонтеров. Волонтеры имеют возможность погрузиться уже в педагогическую профессию. Рэспубліканскае спаборніцтва «Усе разам» сёлета праводзіцца ў 14-ты раз. На цырымонію адкрыцця мерапрыемства ў абласны цэнтр з'ехаліся 7 каманд з рэгіёну Беларусі і Мінска. 22 верасня іх удзельнікаў будуць чакаць спецыяльныя заданні. Па словах педагогаў, менавіта адаптыўная фізкультура з'яўляецца эфектыўнай формай сацыялізацыі і інтэграцыі ў грамадстве асаблівых дзяцей. Адметна, што ў гэтым конкурсе прайграл іх не будзе. Пераможцам з'яўляецца кожны з маленькіх удзельнікаў. Адпаведна, усім хлопчыкам і дзяўчынкам, якія выступяць на гродзенскіх спартыўных пляцоўках, будуць уручаны медалі, цацкі і салодкія падарункі.